na każdym miejscu i w każdy czas. Jezus czekaje nas. Grzech spyni i głos Twój poczuj. Boża i łaskaj duszu uratuj. Na każdym miejscu i w każdy czas Jezus czekaje nas. I On obronić nas od biedy, pobłogosławić nasze trudy, сльози осушить з Твоїх очей. Іди, іди хутчей. Грех спині і голос Той почуй. Божа ласкай душу урятуй. На кожнім місці і у кожний час Jezus czekaje nas. Grzech spyni i głos Twój poczuj. Boża i łaskaj duszu uratuj. Na każdym miejscu i w każdy czas Jezus czekaje nas. U Eucharystii zszedł do nas. Idź nas ustracz i On Zbawca nasz. Wybawić z wiecznej ciemry naszej. Idź, idź chutczej. Grzech spyni i głos Twój poczuj. Boża i łaskaj duszu uratuj. Na każdym miejscu i w każdy czas Jezus czekaje nas. Grzech spyni i głos Twój poczuj. Boża i łaskaj duszu uratuj. Na każdym miejscu i w każdy czas Jezus czekaje nas. Nie pokińża nas, nie pokińża nas. Jezu, nie pokińża nas. Ty skazał, że będziesz z nami. Nie pokiń nas, dobry Panie. Serca Twoje dobra czuje, jak tu człowiek sumuje. Nie pokińża nas, nie pokińża nas. Jezu, nie pokińża nas. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Ён будзе вялікі ў вачах Пана і напоўніцца Духам Святым яшчэ ва ўлоні маці сваёй. Шмат хто узрадуецца нараджэнню ягонаму. Гэтымі словамі антыфону Новаход распачынаем нашу дзелу святой імшы. Імша у вігілію урачыстасці нараджэння святога Яна Хрысціцеля. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлых, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб вечнае жыццё ў валадарстве нябесным для Макрыцкай Вольгі, Акушка Генрыха і Кірдзік Юрыя. А каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі.
Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятейшую, завсюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене, да Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи і свету. Змилуйся над нами, який береш на себе грехи і свету. Прийми молення наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся, всемогутный Боже, ученикам мы шли шляхом избавления, и верные закликом святого Яна Хрестителя беспечно пришли до того, кому он попередничал, до Иисуса Христа нашего Пана, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Amen. Читання книги пророка Єремії. У дні сійої скерував до мене пан слова, кажучи: «Раней, чим сформував тебе в Авлоні, я познав тебе, і раней, чим ти вийшов з Улоні, я освятив тебе, установив тебе пророком для народу. І отказав я: О, пане Боже, я не вмію говорити, бо я ще дитя. Але пан сказав мені: не кажи, я дитя, бо до усіх, до кого пошлю тебе, пойдеш і все, що загадаю тобі, скажеш. Не бойся їх, бо я з тобою, капратовать тебе, сказав пан. І витягнув пан руку свою, і докранувся до вуснов моїх, і сказав мені пан: «Вось, я уклав слово моє у вусны твоє. Гляди, я поставив тебе у гэты дзень над народамі і валадарствамі, каб вырываць і бурыць, знішчаць і руйнаваць, будаваць і садзіць». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. З улоня маці ти вивів мене, Пане. З улоня маці ти вивів мене, Пане. На
на Тебе, Пане, спадзяюся, няхай не буду осоромлены навеки. Вызвали мяне паводле Твоей справедливости, схили до мяне свое вухо, уратуй мяне. Зулоня маці, Ты вывеў мяне, Пане. Будь мне скорой пристанішча, дзе я мог бы заўсёды схавацца. Ты загадаў ратаваць мяне, бо Ты скала моя і моя цвярдыня. Боже мой, вызвалі мяне з рук бязбожнага. Зулоня маці, Ты вывеў мяне, Пане. Бо Ты моя надзея, Божа мой Пане, Ты спадзяванне маё і маладосці маёй. На Цябе опіраюся я ад улоня, з улоня маці Ты вывеў мяне. Зулоня маці, Ты вывеў мяне, Пане. Вусны мои будуть обвящать Твою справедливость, кожный день Твое збавление. Боже, Ты вывучил меня з молодости моей, и дагэтуль я цуды Твои обвящаю. Зулоня маці, Ты вывеў мяне, Пане. Читання першого послання святого апостола Петра. Умілаваныя, хоць вы не бачылі Езуса, любіце Яго, і хоць цяпер не бачыце Яго, верыце ў Яго. Весяліцеся радасцю невыказнаю і найслаўнейшаю, дасягаючы мэты веры вашай збаўлення душ. Гэтага збаўлення шукалі і дапытваліся прарокі, якія прадказвалі вызначаную вам ласку. Даследавалі яны, на калі і ў які час указваў Дух Хрыста, які быў у іх і прадказваў цярпенне Хрыста і славу пасля іх. Ім адкрыта было, што не ім самім, а вам служыла тое, што цяпер аб'яўлена вам тымі, хто абвяшчаў Евангелие ў Духу Святым, які быў пасланы з неба. Нават анёлы хочуць пазнаць гэта. Гэта Слово Божае. Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ян прийшов свідчить про світло, каб підтримати для Пана народ досконалий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Табе, Пане. У часы Ірада, караля юдэйскага, быў адзін святар па імені Захарыя з роду Абія. Жонка ягоная была з роду Аарона, і было яе імя Альжбета. Абодва яны былі справядлівымі перад Богам, жывучы беззаганна паводле ўсіх запаведзяў і наказаў Пана. Але не мелі дзіцяці, бо Альжбета была бясплодная. Былі яны ўжо ў старым узросце. Калі Захарыя па вызначанай чарзе выконваў святарскае служэнне перад Богам, яму паводле святарскага звычаю выпаў лёс увайсці ў святыню Пана, каб кадзіць. Усё ж мноства народу малілася звонку падчас каджэння. І з'явіўся яму анёл Пана, які стаяў з правага боку кадзільнага ахвярніка. І збянтэжыўся Захарыя, калі убачыў яго, і страх ахапіў яго. Анёл жа сказаў яму:
не бойся, Захария, бо выслухана просьба твоя, и жонка твоя Альжбета народить тебе сына, и назовешь его имем Ян. І будзе табе радасць і вяселле, і шмат хто узрадуецца нараджэнню ягонаму, бо ён будзе вялікі ў вачах Пана, і не будзе піць ні віна, ні хмельнога напою, і напоўніцца Духам Святым яшчэ ва ўлонні маці сваёй. І многіх сыноў Ізраіля наверне да Пана Бога іхняга, і пойдзе перад ім у духу і моцы Іллі, каб звярнуць сэрцы бацькоў да дзяцей, непаслухмяных да разважлівасці справядлівых, каб падрыхтаваць для Пана народ дасканалы. Гэта слова Пана. Раз. Есть контакт, хорошо. Сегодня, дорогие, мы начали уже с вами переживать торжество, можем так сказать, урочистость. Как в начале Святой Мши сказал, что сегодняшняя вечерняя мша – это уже вигилийная, то есть с вечера начинается празднование уже урочистости завтрашнего дня. И урочистость народжения Яна Хрестителя, рождение Яна Хрестителя. Вообще в литургии Костела мы вспоминаем, в принципе, только Рождество Иисуса Христа, да, Божьего Сына, и народжение Мати Божией, Рождество Марии. Ян Хреститель – это третий, которого в литургии Костела на протяжении всего года мы вспоминаем. Кем был Ян Хреститель? Мы особенно с вами в Адвенте разговаривали об этом человеке. Человек, который пришел в этот мир в таком необычном, скажем, для такого стандартного такого возраста родителей. И Захарий наверняка молился, и Эльжбета молились. И вот в один прекрасный момент приходит ангел Гавриил, который приносит хорошую весть. Развязался у него язык, и он сказал: Ян будет ему имя. Дорогие, сегодняшнее, скажем, и святой Ян Хреститель, которого мы уже начинаем сегодня праздновать, но и Захария учит нас нескольким вещам. Захарий, отец Яна Хрестителя, учит нас очень такой усердной молитве. Он молился всю свою жизнь, потому что хотел потомка. Не психовал, не бунтовался против Бога, против другого человека, а верно, долго, усердно молился. И как результат этой молитвы получил от Бога чудо. Сына, наследника, Яна Хрестителя. И Ян Хреститель, который приходит, как мы уже в Евангелии слышим, уже наполненный Духом Святым, который будет приготавливать дорогу для Пана Иисуса. Да? Вот про Яна Хрестителя мы так особенно очень много говорим во время Адвента, когда ожидаем на Рождество Иисуса. Дорогие, в литургии Костела на протяжении всего года мы вспоминаем святых не просто так, а для того, чтобы посмотреть на их жизнь, для того, чтобы какой-то жизненный пример, возможно, нас зацепит, и глядя на их жизнь, обычную, простую жизнь, но жизнь, через которую они прошли, они дошли до святости, чтобы мы брали этот пример обычной жизни человека, который уже стал святым. Иоанн Хреститель учит нас многому. Первому, чему он нас учит, это послушание Божьей воли. Второе, он нас учит такое смирению, покоры, на все Божья воля. И третье, такой, скажем, тишины. Он себя не возвышал. Да, очень такие знаменитые слова Иоанна Хрестителя. «Я недостоин даже развязать сандалии у того, кто идет». Да? Он говорил, это Агнец Божий, указывал на Иисуса. Он приготовил дорогу, приготовил сердца людей для пришествия Иисуса Христа. Дорогие, глядя на святого
Яна Христителя, опекуна уже, можно так сказать, сегодняшнего дня, мы тоже многому чему можем от него научиться. Готовить сердца других людей через наш пример, через наши слова, которыми мы разговариваем, через наши поступки, добрые, наполненные любви, смирения, послушания. Мы тоже готовим, скажем, этот путь для Господа, для другого человека. Поэтому желаю, чтобы действительно мы учились и такой, скажем, настойливой молитвы полного доверия к Богу, которая была у Захарии, и учились также вот этой тихости, смирения, покоры, послушания Божьей воли от Иоанна Крестителя, который приготовил дорогу для Иисуса, чтобы мы своей жизнью, своими поступками, своими словами готовили путь для Господа, для других сердец, для других людей. Аминь. Встанем, вызнаем нашу веру. Веру одиного Бога, Айца Усемагутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божого одинородного, Зайца народженого перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, нествореного, одиносутного Айцу, праз якого ўсё сталася. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання. І ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амин. Адзначаючы ўрачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля, просім Бога аб ласках для касцёла і свету. Молімся за біскупаў і святароў, каб праз слова, малітву і пакаянне яны вялі людзей да Хрыста. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за ўсё чалавецтва, каб яно дачакалася трывалага спакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ад цвярозасці для ўсяго нашага народа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў і выхавацеляў, каб яны словам і ўчынкам скіроўвалі моладзь да жыцця з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы малітвай і ўстрыманнем мы рыхтавалі Хрысту шлях да нашых сэрцаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся об шчаслівай аперацыі, хуткім выздараўленні, Божым благаслаўленні для Зенона Шыманскага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся ў інтэнцыі гэтай святой імшы аб жыццё вечна ў валадарстве нябесным для памерлай Макрыцкай Вольгі, Акушка Генрыха і Кірдзік Юрыя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, выслухай наша пакорныя малітвы і распалі ў нас прагу святасці праз Хрыста, Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, узглянь ласкаво на дары, які ми Тобі складаємо во урочистость святого Яна Хрестителя і ученика ми у святині, и у штоденном житті служили Тобі з живой вірою і соправдною любов'ю, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, І з Духом Твоїм. угору серце, Узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы праслаўляем Твою веліч, якую Ты з'явіў у Яне Хрысціцелю, найбольшым сярод народжаных ад жанчыны. Ты яго выбраў і асвяціў, каб ён падрыхтаваў дарогу Хрысту. Ян яшчэ ва ўлоні маці узрадаваўся прысутнасці збаўцы, а яго нараджэнне прынесла радасць многім. Ён адзін з усіх прарокаў паказаў людзям ягнё таго, хто бярэ на сябе грахі свету. Ян ахрысціў таго, хто ўстанавіў сакрамент хросту, вадою, якая праз гэта атрымала моц асвячэння, а праліўшы уласную кроў, даў найпрыгажэйшае сведчанне аб Хрысце. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, полная хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі
са святым Янам Хрысціцелем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табі, Боже Ойче, всемогутний у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иису Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокойно всем. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас супокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для меня. Сердца у покоры, Божа, пред Тобой, все умляє вартость величи Твоей. Сердца у покоры, Божа, пред Тобой, все умляє вартость величи Твоей. Да усіх почуттів трачу я довір, тільки слиху вірить я можу тепер. Віру моцно в тое, що сказав Бог Сын, слови вечной правды має Он один. Віру моцно в тое, що сказав Бог Сын, слови вечной правды має Он один. Бо скасть утаїв Ти на крижі своїм, там було й людськое, укритає на їм. Як злочинець з крижа, з вірой визнаю, що Ти Бог соправдний, збав душу мою.
jak zloczyniec z krzyża, zwieraj wyznaju, что Ты Бог сапраўдны, збаў душу мою. Zbawił Ciebie, Bóg Twój zbawił Ciebie, Bóg Twój zbawił Ciebie, ja прославляю Ciebie, Chrystus, za Twoją łaskę, za любовь Твою, мое zbawienie Tobie ja пою. Chwała Tobie, mój Bóg, ja прославляю Ciebie, Chrystus, za Twoją łaskę, za любовь Твою, мое збавление Тебе я пою. Хвала Тебе, мой Бог. Молимся. Ласкавы Ojcze, Ty umocował nas niebiesnym posiłkom. Niechaj nam zаўсёды дапамагае заступніцтва святого Яна Хрестителя і принесе нам прабачэнне Твайго Сына, якога Ён назваў ягнём, што бярэ на сябе грахі свету, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Дзякуй усім за супольную малітву. З верай прыміце Божае благаслаўленне. Пана з вамі. I z duchem Twoim. Niechaj błogosławić was Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w supokoi Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. O Najświętejsza hostia, wiedzi nas do niebiesnych bram, trwożać mocy nas ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один и в Тройцы Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, Świętaja Trójca, Jedyny Boża, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, wołaj
Деви Маті Духом Святим створена є, змилуйся над нами. Серця Єзуса со Словом Божим істотно з'єднана є, змилуйся над нами. Серця Єзуса беззвіжної величі, змилуйся над нами. Серця Єзуса, святиня Бога, змилуйся над нами. Серця Єзуса, сяліба найвищейшого, змилуйся над нами. Серця Єзуса, домі Божий, брама неба. Серця Єзуса, палимнеючає вогнища милості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, справедливості, любові скарбниця, змилуйся над нами. Серця Єзуса, добрині, любові повнає. Серця Єзуса, у всіх цнота у глибиня бездонная, змилуйся над нами. Серця Єзуса, усялякой хвали найдостойнейшее, змилуйся над нами. Серця Єзуса, володари з'єднання всіх серця, змилуйся над нами. Серця Єзуса, в яким усі скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у яким уся повнота божства. Серця Єзуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, з повноти якого ми всі отримали. Серця Єзуса, прага вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Єзуса, терпливої і великої милосердності. Серця Єзуса, щодрає для всіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Єзуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, умилостивлення за грехи наші. Серця Єзуса, наповнене зневагами. Серця Єзуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. Серця Єзуса, послухмяное жно до смерти, змилуйся над нами. Серця Єзуса, дзидай пробитое. Серця Єзуса, криниця усялякого сутяшення, змилуйся над нами. Серця Єзуса, життя і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Єзуса, супокой поєднання наше, змилуйся над нами. Серця Єзуса,
живая хвяра за грехи наши. Сердца Иисуса, збавление Ты, кто на Тебе сподяется. Сердца Иисуса, радость усіх святых, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Змилуйся над нами. Єзу тихий покорный сердцем, Учини сердце наши до Твоего подобными. молимся, усемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешных, змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у ім'я Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарить на веки вечные. Амен. О Єзу, наимилейший Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Ми Твоя власність і Тобі належать хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро отдається найсвятейшему серцу Твоему, как еще больше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавіший, і притули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступились от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь владаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе, прывядзе іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна ўчарня і адзін пастыр. А дары касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Пане Боже, дай нам годно прославлять укрытого на святейшем сакраменте Твоего Сына, який быў забіты за нас, як ягня, каб мы могли оглядать Его в вечной хвале, які живе и владарить на веки вечные. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення
Jezusу cześć i podzięka wieczna, chaj będzie wieczna. Jezusu cześć i chwała. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу честь и подяка вечна, хай буде вечна Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Jezusу cześć i podzięka wieczna, chaj będzie wieczna. Jezusu cześć i chwała. Anioł Pański zwiestował Pannie Maryi i zaczęła Ducha Świętego. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ty między żonami i благословленный плод лоня Twojego Jezus. Święta Maryja, Macie Boża, молися za nas grzesznych, теперь и у хвилину смерти нашей. Amen. Вось я, слуга Панская, niechaj mnie станется powodle Twojego słowa. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ty między żonami i благословленный плод лоня Twojego Jezus. Święta Maryja, Macie Boża, молися za nas grzesznych, теперь и у хвилину смерти нашей. Amen. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ty między żonami i благословленный плод лоня Twojego Jezus. Święta Maryja, Macie Boża, молися za nas grzesznych, теперь и у хвилину смерти нашей. Amen. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić. Amen. А сейчас